Хваленый Иисус Христос. Ходите, детки, сюда ближе, сюда. Давайте станем на коленки, привітаємо Пана Єзуса тут на святейшем сакраменті. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie. Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Stoimy na коленочках, стоим. Pan Jezus wystawiony na świętejszym sakramencie. Тихонечко стоим. Каникулы закончились? Рады, что в школу пойдете? Поблагодарим теперь сейчас Пана Иисуса за наши каникулы, что мы могли отдохнуть. Все отдохнули? Или кто-то не отдохнул? Не отдохнули? Благодарим Пана Иисуса за наши каникулы, что мы могли отдохнуть, чтобы набрали сил, что все здоровенькие, никто не заболел. Попросим тоже за наших всех родителей, за учителей наших. Помолимся. Давайте, Отче наш. Помним? Отче наш, который есть в небе, свети имя Твое, вшись крólestwo Твое, бądź воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего повседнего дай нам dzisiaj, и отпусти нам наши вины, яко мы прощали наших виноватцев, и не вводь нас на покушение, али нас избавь от злого. Аминь. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай узыдзе до Цябе моя молитва, схили вуха свое до моей просьбы. Гэтымі словамі антыфона Новоход распачынаем наш удзел у нядзельнай святой імшы, перажываем 32-ю звычайную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлых. Кучура Анна у першую гадавіну пасля смерці, Ян таксама за ўсіх памерлых з сям'і Кучура, для памерлых Захар, Станіслава і Браніславы, выпрошваючы для гэтых памерлых ласку жыцця вечнага ў валадарстве нябесным. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкамі і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Gloria,
Яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Яки береш на себе грехи свету, прими моление наше. Яки святишь рушается, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе. Духом всяким хвали Бога Отца. Аминь. Аминь. Глория, и на сердце Молимся, усемогутный милосердный Боже, ласково отдали от нас усялякие перешкоды, как мы вольны от небеспеки для души и тела, свободно Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Володарстваў. У тыя дні устаў пророк Ілля і пайшоў у Сарэпту. І калі падышоў да брамы горада, з'явілася перад ім удава, якая збірала дровы. І паклікаў яе, кажучы: «Прынясі мне трохі вады ў збане напіцца». Калі яна пайшла прынесці вады, ён крыкнуў услед: «Вазьмі, прашу, для мяне і кавалак хлеба». Яна ж адказала: «На жыццё Пана Твайго Бога не маю печыва, толькі жменю мукі ў кадушцы і троху алею ў збане. Вось бяру некалькі кавалкаў дрэва і пайду, згатую сабе і майму сыну, з'яму гэта і памром». Ілля сказаў ёй: «Не бойся, але ідзі і зрабі, як сказала. Толькі спачатку зрабі невялікі праснак для мяне і прынясі мне. Сабе ж і сыну зробіш потым. Бо так кажа Пан Бог Ізраіля: кадушка мукі не скончыцца, і збан алею не апусцее аж да дня, калі Пан спашле дождж на зямлю». Яна пайшла і зрабіла, як сказаў Ілля. І штодня елі ён, яна і дом яе. І так было кожны дзень. Кадушка мукі не скончылася, і збан алею не апусцеў паводле абяцання, якое Пан даў праз Іллю. Гэта Слово Божие. Хвали душа нашего Пана, хвали душа нашего Пана. Бог навеки заховає верность, справедливо судить покривджених. Хлеб дає покорним, Пан визволяє в'язнів. Хвали душа нашого Пана. Пан открыває очі слепим, Пан узнімає принижених. Пан любить справедливих, Пан обороняє чужеземців. Хвали душа нашого Пана. Пан всі
святую вдову підтримлює, а шлях грешних скривляє. Пань володарить навеки, Твой Бог сиёне с поколения у поколения. Хвали душа нашего Пана. Читання послання до Габреяў. Христос увайшоў не ў свяцілішча, пабудаванае рукамі на ўзор праўдзівых, але ў само неба, каб цяпер заступіцца за нас перад абліччам Бога. І не дзеля таго, каб шматразова прыносіць сабе ў ахвяру, як штогод уваходзіць першы святар у святое святых з чужою крывёю, бо яму трэба было б шмат разоў цярпець ад пачатку свету. Цяпер жа ён адзін раз на сканчэнні вякоў з'явіўся дзеля знішчэння граху сваёю ахвяраю. І як людзям прызначана раз памерці, а пасля гэтага суд, так і Христус, раз ахвяраваўшы сябе, каб панесці грахі многіх, другі раз без грэху з'явіцца тым, хто чакае яго дзеля збаўлення. Гэта Слова Божае. Счастливые убогие духом, бо их есть володарство небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. Сеўшы на супраці скарбонкі, Езус назіраў, як людзі кідалі грошы ў скарбонку. Многія багатыя кідалі памногу. І прыйшла адна бедная ўдава і ўкінула 2 лепты, што складае чвэрць аса. Паклікаўшы вучняў сваіх, Езус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, што гэтая бедная ўдава укінула больш за ўсіх, хто кідаў у скарбонку. Бо ўсе кідалі, маючы лішак, а яна, будучы ў нястачы сваёй, укінула ўсё, што мела, увесь пажытак свой». Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос, что каникулы скончились, а не завтра в школу. Бачу радость у ваших очах, завтра в школу. И так само не забываемся, что и уже катехеза распочинается после каникул, тому не забываемся, что так само треба здобывать веды и про Пана Бога. Сегодня приходим на Святую Мшу, как так само помолиться, попросить у Бога благословения, так само штосьці новое даведацца, каб наше духовное жыццё так умацаваць, каб гэтыя адносіны з Богом былі мацнейшыя. Уважаемые дети, у кого есть копилка, такая скарбонка? Есть копилка у кого? А у дорослых детей есть копилки? Ці нема? Ці уже не модно копилки иметь? Одного человека таки бачу старейшего. Никто не копит, ни на что не збирає? Ой, бачите, ну прошла мода. Что робим у эту копилку? Гроши. Гроши складаем, так? Кто на что собирает? На что собираешь? Я на беговую дорожку. На беговую дорожку. Ты на что? На телефон. На телефон. Кто еще на что собирает? Ноутбук. На ноутбук. На море. На море, бачите? Ходи сюда, встань трошки выше.
Дарослыя не збіраюць на море, а дзяўчынка вось гэта збірае ўжо на море. Уже сёння збірае на море. Ну так, можа, у Беларусі трэба ўжо з дзяцінства трэба збіраць, каб на море паехаць. Бачыце, хтосьці на штосьці збірае. Але бачым, што гэтыя нашы капілкі могуць па-рознаму выглядаць, не? У кагосьці можа капілка якасьці баначка, у кагосьці, не ведаю, у выглядзе якосьці звірушкі, сабачкі ці што. Але з гэтай капілкі мы можам дастаць грошы, якія тут і закінулі, ці не? Не, так? Вона зроблена так, што сапраўды, каб накапіць на штосьці, каб не дастаць, не, скажам, не гэтыя грошы на прызначаны цэль ужо пайшлі, а не на што-небудзь. Можа, таму дарослыя, скажам, цяпер уже і не копяць, ну, бо патрэбныя на штодзень, бо прасцей так узяць грошы, якія ёсць, і штосьці пайсці купіць, што нам патрэбнае, бо з гэтай капілкі не можам дастаць, ну, альбо толькі разбіць гэту капілку. Вось. І сёння ў Евангеліі чуем штосьці падобнае. Пра такія капілкі, скарбонкі чуем у сённяшнім Евангеліі. У святыні Єрусалімській було аж 13 таких скарбонок, 13 таких капілок, які були призначені на різні потреби. На утримання святині, на хворих, потребуючих, на бідних людей. І шмат, скажімо, різних гэтыя потреби були. Каля кожних з таких скарбонаў, гэтых капілкаў, стаялі, скажімо, людзі, святары, якія, можа, назіралі, бачылі, каб хтосьці, можа, прыходзіў і гаварылі, што вось гэта на тыя ці іншыя патрэбы. Часам у касцёле таксама чуем, як збіраем ахвяраванні на патрэбы дыяцэзіі, на місіі, на духоўныя семінарыі. І таксама гэтыя, скажам, ахвяраванні ідуць на прызначаны цэль. Як, скажам, з нашых капілкаў, на штосьці пэўнае копім. У касцёле таксама, калі прыгледзімся, бачым гэтыя капілкі на ўтрыманне касцёла, каля алтара святого Антонія, ахвяраванні збіраюцца на бедных людзей, патрабуючых. І, скажам, менавіта пэўныя гэтыя скарбоны, пэўныя гэтыя такія, скажам, капілкі прызначаны на патрэбныя мэты цэлі. І вось Езус сёння робіць, скажам, такую навуку гаворыць для сваіх вучняў, што бачыў, як людзі багатыя, скажам, і не толькі, кідалі гэтыя манеты, кідалі ў гэтыя скарбоны, каб іх, можа, заўважылі, што вось я менавіта ахвяраваў на той цэль ці іншы. Адна жанчына вельмі бедная прыйшла і кінула дзве такія манеты, скажам, можа, маленькія гэтыя манеты, маленькай каштоўнасці. І пан Езус гаворыць, што менавіта гэтая жанчына укінула ў гэтую скарбону нашмат больш, чым усе разам укінулі ўсе гэтыя скарбоны. Як вы думаеце, чаму? Хочет накопить много. Ну, не. У гэтай жанчыны было толькі 2 копейкі, і яна іх... Что она была бедная. Она была бедная, правильно. Она была бедная и отдала ўсё, што мела. Усё, што мела, але менавіта ахвяравала на добры цэль. І сённяшняя навука Божая, сённяшняе Евангелие вучыць нас таксама гэтай ахвярнасці, вучыць нас менавіта таму, каб мы з сэрца, з любові да іншага чалавека, можа, да патрабуючага, на розныя гэтыя справы, на розныя патрэбы мелі гэта ў сабе ахвярнасць, каб ад сэрца давалі. Не тое, што я вось даю, каб заўважылі, што я там шмат даў грошай там на касцёл ці на іншыя справы, ці яшчэ штосьці, не. Але менавіта, каб гэта з аднаго боку мне не балела, што вось я перажываю, што аддаў шмат грошай на пэўны цэль, на добрую справу, а пасля шкадую, што гэта зрабіў. Не, але каб гэта з сэрца, з такой ахвярнасці, ужо мы з дзяцінства вучыліся ахвяраваць, дапамагаць на розныя цэлі, каб былі ахвярныя. Ну, бо калі хтосьці дасць, то мае таксама ўзнагароду. Не проста так, што мы вось далі, і нічога з гэтага нам не будзе. Не, Пан Бог бачыць нашае сэрца, бачыць нашыя, скажам, намеры, з якой мэтаю я ахвяроўваю, скажам, пэўны грош на той ці іншы цэль. І таксама, як гаворыць
Божа адудзяч. Сапраўды Бог бачыць наша сэрца і адудзячвае нам праз благаслаўленне, праз розныя гэтыя ласкі і дары ў жыцці. Таму сёння будзем маліцца, каб Пан Езус навучыў нас гэтай ахвярнасці, каб зрабіў сэрца наше такім ахвярным, як сэрца гэтай беднай жанчыны, якая ахвяравала, не пашкадавала усе нават гэтыя дробныя, скажам, грошы, але ўсё тое, што мела, дала на добрую шляхетную справу з такой добрай інтэнцыяй, з добрай гэтай мэтай. Таму сёння менавіта молімся і просім Бога, каб Ён зрабіў наша сэрцы ахвярнымі на ўзор Езуса Хрыста. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святлога святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога, з'ява Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, зышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Яго валадарство не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, кому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку веру адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнае адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакае воскрешэння памерлых. Да нашага нябеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго ўмілаванага Сына узнясём нашы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб Бог сваёй ласкаю умацоўваў яго ў веры, надзеі і любові. Цябе просім. Молімся за народы, якія церпяць голад і нястачу, каб яны не пераставалі спадзявацца на Божую міласэрнасць і атрымалі патрэбную ім дапамогу. Цябе просім. Молімся за састарэлых людзей, каб сваімі малітвамі і ахвярамі яны выпрасілі патрэбныя ласкі для нашай моладзі. Цябе просім. Молімся за людзей з абмежаванымі магчымасцямі, каб вераваў у васкрашэнне ў перамянённым і хвалебным целе, дапамагла ім цярпліва несці свой крыж. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія пазбаўлены бацькоўскай любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Бога праз дабрыню іншых людзей. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слова уносіла ў нашае жыццё святло і дапамагала распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі клерыка Владыслава, які цяпер перажывае рэкалекцыі перад яканскімі пасведчаннямі, каб святы час рэкалекцыі дапамог у падрыхтоўцы да прыняцця д'яканскіх пасведчанняў. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, молімся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для кучура Анны у першую гадавіну пасля яе смерці, для Яна, таксама для ўсіх памерлых з сям'і кучура і таксама для памерлых Захара, Станіслава і Браніславы. Цябе просім. Всемагутны Божа, Твоей милосердности мы доверили усе наши просьбы. Учини нас здольными принять и выконать Твою волю праз Христа Пана нашего.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих. Пане наш Боже, глянь ласкаво на дары, які ми Тебе приносим, і допоможи нам побожно отзначать успомин муки Твоего Сына, как мы могли досягнуть полного удела в Его откуплении, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули ў надзеі на воскрешенне, и про усіх, хто у Твоей ласце дошел з гэтага свету. И дозволь им убачить святло обличия Твоего.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апостолами і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні наші, да памажы нам у міласерднасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Тваё валадарство. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою». Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений покликаний на вечеру Єгоною. Пане, я не вартий, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя.
позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Молимся. Добрий Отче, дякуємо Тобі за те, що Ти умацував нас святими дарами. Покорно от Тебе просим, нехай моц Святого Духа, якую Ти дав нам у Евхаристії, триває у нас і завсюди нас одновляє, праз Христа Пана нашого. Panie Jezu, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народилася без любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, щоб вони не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам этому дитяті предвизначив. Амен. Душпасторские объявы. Святый Ружанец, на этом тыдні будем молиться супольно, а в неделю о 18 године кулка живого Ружанця Маці Божої Кормячої. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 8 лістапада заканчэнне актавы урачыстасці ўсіх святых. Заўтра набажэнства, парадак набажэнства наступны. У 8 гадзін святая імша, у 8:30 святы Ружанец з выпамінкамі, святая імша злучаная з ютранню за памерлых, і вечарам у 17:30 святы Ружанец з выпамінкамі, і у 18:30 святая імша з нешпарамі за памерлых.
Пасля імшы вечерней у касцёле адбудзецца працэсія з малітвай за памерлых. 9 лістапада свята і гатавіны асвячэння латаранскай базілікі катэдры біскупа Рыма, маці ўсіх касцёлаў на свеце. Молімся патрэбных ласках для святого Айца ў кіраванні паўсюдным касцёлам. 10 лістапада ўспамін святого Льва Вялікага, папы і доктара касцёла. 11 лістапада ўспамін святого Марціна Турскага, біскупа. 12 лістапада ўспамін святого Єзафата, біскупа і мученіка. 13 лістапада ў катэдральнай базыліцы святого Францішка Ксавієра, а 12 гадзіне біскуп Гродзенскі Александр Кашкевіч удзеліць д'яканскае пасвячэнне клерыку Уладзіславу Малышка, які паходзіць з Ваўкавыска, з парафіі святого Вацлава і актуальна праходзіць душпастырскую практыку ў нашай парафіі. Памятаем у гэты дзень у сваіх малітвах пра новапасвечанага д'якана. 14 лістапада сусветны дзень бедных, які быў устаноўлены папам Францішкам у 2016 годзе. Святы Отец у сваім пасланні з гэтай нагоды вучыць нас. Калі вернікі хочуць асабіста ўбачыць Езуса і дакрануцца да яго рукой, яны ведаюць, куды звярнуцца. Бедныя, гэта сакрамент Хрыста. Яны прадстаўляюць яго і кіруюць да яго. Папа заклікае хрысціян і палітыкаў тэрмінова змяніць стыль жыцця, бо менавіта эгаізм, які пануе сёння, правакуе галечу. Паводле святога Айца бедныя з'яўляюцца сапраўднымі евангелізатарамі, таму што яны дазваляюць нам па-новаму адкрываць сапраўдныя рысы аблічча Айца. Святыя імшы за памерлых, спачуваючых на могілках нашай парафіі, будуць цэлебравацца ў наступныя дні. Распарадак наступны: 8:30 святы ружанец з выпамінкамі і ў 9 гадзін святая імша. У аўторак, 9 лістапада, за памерлых, спачуваючых на могілках у Пашках. 10 лістапада ў сераду за памерлых, спачуваючых на могілках у Плясавічах. 11 лістапада, чацвер, за памерлых, спачуваючых на могілках у Цвермах. 12 лістапада, пятніца, за памерлых, спачуваючых на могілках у Малайкаўшчыне. У суботу, 13 лістапада, за памерлых, спачуваючых на могілках у Цябах. Наступны панядзелак, 15 лістапада, за памерлых, спачуваючых на могілках у Споркаўшчыне. Пры выхадзе з касцёла, таксама ў закрысці, можна набыць новы нумар нашай сацыяльнай газеты «Слова жыцця» і таксама ў закрысці календары на 2022 год. У лідзе аб'яўляецца набор слухачоў на курсы сямейнага жыцця пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі на новы навучальны год. У навучанні могуць прымаць удзел усе жадаючыя, якія зацікаўлены дабром сям'і. Падрабязную інфармацыю можна атрымаць у закрысці. Аб'ява аб д'яканскіх пасвячэннях. У адпаведнасці з палажэннямі кананічнага права паведамляю, што семінарыст Уладзіслаў Малышка, які праходзіць у нашай парафіі душпастырскую практыку, з'яўляецца кандыдатам да д'яканскіх пасвячэнняў, якія мае атрымаць 13 лістапада. Калі хто-небудзь ведае пра існуючыя перашкоды для пасвячэння, абавязаны сумленна паведаміць аб гэтым ксяндзу пробашчу. Дзякуем усемагутнаму Богу за вялікі дар паклікання да святарства і давяраем яму нашага клерыка Уладзіслава. Дзякую усім, хто малітвай, ахвярай падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці і касцёла. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы абавязку з верай прыміце Божае благасловенне. Пан з вами. Няхай благословіць вас Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Озбавша хостио годна чти, солю до небес ведешь брам, ну и сроги на верных
дай силę pomoc ześlij nam, jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Jezus, Andrzej, Jezus, Andrzej, daje gościom swoje Marie. Jezusa sławić głosem, Jezus moc Maja, Maja pieśnia wyzwolenie, wieczny pomaga. Всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнула судебне, не руку подал, чтоб до неба показал. Отця і Сина і Духа Святого. Нехай będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.